Аркадзь Куляшоў. Балада аб 4 заложніках. Іх вядуць па жытняй сцяжынцы. 4. Пад канвоем з дому 14 старэйшай дзяўчынцы. 3 гады хлапчуку малому. Разам з імі ў падвал халодны гоняць цётку, сястру Міная. А Мінай – гэта бацька іх родны, бацька родны, мсціўца народны. Піша вораг аб ім у газетах, аб чырвонай брыгадзе ягонай. Па ўсіх былых сельсаветах клеяць новы загад суровы. Са слупоў, са сцен, з аканіцаў пагражаюць Мінаю загадам. Ён павінен скарыцца, з'явіцца, здацца ў рукі фашысцкім уладам. І вісіць той загад друкаваны на Мінаевых хаце і клеці, а не з'явіцца, расстраляны будуць заўтра заложнікі. Дзеці. У чаканні смяротнага часу у падвале дзеці Міная. З імі цётка іх родная разам. Ёй таксама расстрэл пагражае. А чаму нас вартуюць салдаты? Знаць маленькаму хлопчыку трэба. А чаму не пускаюць за кратаў, за якімі і сонца, і неба? А ці скора нас вызваліць татка? Скора, цётка гаворыць малому. Татка прыйдзе і ўсім нам дзіцятка волю дасць. І мы пойдзем дадому. А чаму не прыходзіць ён? Сыну, цяжка ўсё растлумачыць адразу. Спі, засні, суцяшае жанчына у чаканні смяротнага часу. Цётка дзецям, уклаўшы малога, кажа праўду пра лёс іх суровы. Не павінен ведаць нічога, толькі меншы, сын 3 гадоў. Вы нічога яму не кажыце, навучае дзяцей Міная. Сын у сне гаворыць аб жыце, па якому пойдзе дадому. У астрожнай трывожнай цішы сняцца краты меншаму сыну. Тут і мокрыя сцены, і мышы. Татка, татка! Забыў нас, пакінуў. Спі, засні, суцяшае кабета. Спі, сынок. Не твоя гэта справа. Спі, наш татка не прыйдзе. На гэта ён не мае бацькоўскага права. Ноч праходзіць, сонца ўзыходзіць. Заспявалі жаўранкі ў полі, іх выводзяць салдаты за краты. Хлопчык рады сонцу і волі. Іх салдат да сцяны прыстаўляе. Цэліць кату льняныя галовы, пачынае сына Міная. Стрэл. Упаў хлапчук 3гадовы. Каты зноў пісталет узнімае, на сцяне заложнікаў цені. Вось і ўсё. Перад бацькам Мінаем встаньце ўсе бацькі на калені.